Васіль Хомченко. Коска. Захарка сеў рыхтаваць урокі. Трэба было выканаць практыкаванне, перапісаць сказы і паставіць, дзе трэба коскі. А рабіць Захарку нічога не хацелася. Ён падпёр далонямі галаву і задумаўся. Захарка толькі што прачытаў кніжку пра прыгоды капітана карабля. 30 дзён быў гэты капітан у акіяне, і што толькі з ім не здаралася. Шторм ледзь не перакуліў карабель, рыба-меч дно прабіла, піраты двойчы нападалі, але мужны капітан з гонарам закончыў свой далёкі і цяжкі рэйс. Цікавае гераічнае жыццё марскіх капітанаў. Не тое, што ў яго Захаркі. Вучы арыфметыку, граматыку. Захарка ўздыхнуў і сказаў голас: «Навыдумлялі ўсякіх прадметаў, і ўсё іх вучы. Коскі там розныя, пытальнікі стаў». Пачуў гэта старэйшы брат Янка і спытаў: «А ты б што хацеў вучыць? Хай бы адразу вучылі на касманаўтаў, капітанаў, шафёраў, а то вучаць, дзе коскі ставіць. Хіба без іх нельга жыць?» Янка даўно ведаў, што Захарка марыць стаць капітанам далёкага плавання. Ён трохі падумаў, хітра усміхнуўся і сказаў: «Кажаш, і без косак можна пражыць. Мы зараз праверым. Бяры аловак і пішы». «Што пісаць?» «Будзем лічыць, што ты ўжо капітан карабля. Табе трэба даць пісьмовы загад сваім матросам». «Гэта я змагу», – абрадаваўся Захарка. «Такі занятак усё ж цікавей, чым урокі рабіць. Які загад? Кажы». «Ты хворы ці паранены у бойцы з піратам, ляжыш у бальніцы». «Нічога ты не разумееш у марской справе», – паправіў Янку Захарка. «Піратаў даўно ўжо няма». «Добра, згодзін. Ты захварэў, ляжыш у бальніцу, а карабель стаіць у гавані. У моры шторм. Я твой памочнік. Чакаю ад цябе пісьмовага загаду. Ты кажаш, плыві». «Ну і плыві». «Не, ты напішы мне загад», – патрабаваў Янка. Захарка рашуча падсунуў аркуш паперы, узяў аловак. «Пісаць? Пішы, пішы». І Захарка пад дыктоўку Янкі напісаў: «Плысці не дазваляю, стаяць у гавані». Прачытаў Янка і паціснуў плячыма. «Нічога не разумею». «Усё ясна», – сказаў упэўнена Захарка. «Я загадываю плысці». «Не, не ясна. Ці плысці не дазваляеш і трэба стаяць, ці трэба плысці і стаяць не дазваляецца ў гавані. Не хапае коскі». Захарка зморшчыў лоб і пачаў думаць, дзе б гэту самую коску паставіць, і паставіў пасля слоў «не дазваляю». «Ну вось, значыць, трэба стаяць», – засмяяўся Янка. «Я плысці дазволіў», – разгубіўся Захарка. «Тады коска не тут павінна стаяць». Янка закрэсліў Захаркаву коску і паставіў сваю пасля слова «плысці». Захарка пачухаў патыліцу і падумаў, што і сапраўды гэтыя коскі маюць значэнне нават і для марскіх капітанаў. Ён уздыхнуў, узяў падручнік па граматыцы, разгарнуў сшытак і пачаў пісаць практыкаванне.